Навошта Лукашэнку замежныя кантрактнікі ў беларускім войску? Рэжым прэзентаваў адпаведныя змены ў законе аб праходжанні ваеннай службы, што ўжо выклікае шмат пытанняў. Мы пашукаем адказаў на іх. Вітаю ў эфіры «Прасвету», са мною ў студыі аглядальнік у сферы бяспекі Дмітрий Міцкевич. Пытанне, Дмітрий. Вітаю. Давай адразу з гэтага суперэчлівага праекту пачнем. Беларусь адкрыта не ўдзельнічае ў вайне. У Беларусі няма стратаў вайсковых, так? Войска в значнай меры в большасці прызыўное. Навошта цяпер дазваляць замежнікам служыць у беларускім войску? І ввогуле, на твою думку, хто, кім могуць быць гэтыя замежнікі? З якіх дзяржаваў? Тут адразу некалькі важных момантаў. Па-першае, мы зараз не бачым нейкага недахопу кантрактнікаў у Беларусі. Таму што, наадварот, людзі дзеля таго, каб не ісці на тэрміновую службу, ідуць на службу кантрактную. 2 гады па кантракце лепш, чым 1,5 гады тэрміновай службы. Такім чынам людзі робяць гэты выбар. То бок, па сутнасці, мы не бачым, і рэжым гэтага ніяк не дэклараваў, што, маўляў, ёсць нейкі недахоп у кадрах. Адпаведна, адразу ўзнікае пытанне, а што гэта такое? Навошта гэта трэба? І тут адразу некалькі сцэнароў. Па-першае, гэтым патрэбныя, значыць, прэтарыянцы дзеля удушэння нейкіх унутраных пратэстаў. Значыць, ёсць нейкія планы. Замежныя кантрактнікі, якія будуць супраць беларусаў, так? Менавіта. Прытым, што важна, не толькі супраць кагосьці, там, умоўна кажучы, таго, хто будзе пратэставаць, да, як рэжым Лукашэнкі скажа апазіцыю і гэтак далей. Не, тут гэта ж таксама для застрашэння сваіх. І тых, хто ў тым ліку знаходзіцца на дзяржаўнай службе. Таму што не будзем забываць, што ў 2020 годзе рэжым Лукашэнкі расейцамі страшыў тых беларусаў, якія хацелі б, можа, там з розных ваенізаваных структураў да народа далучыцца. І гэта было такое, таксама метад застрашэння, да? Што вось зараз прыйдуць расейцы і вас всіх уціхаміраць. Калі вы тут... Асацыяцыя ўзнікае з гісторыі варяжская гвардія Лукашэнкі, як у візантыйскіх імператараў. Абсалютна. Толькі яна не будзе са Скандынавіі, хутчэй з поўдня. А яна хутчэй будзе з сярэдняй Азіі, калі мы возьмем гэтых людзей, таму што кажуць, канешне, вось там, можа, расейцы. Але расейцам і так добра плоцяць. Расейскае войска зарабляе лепей, чым войска Лукашэнкі. Там заўжды фінансаванне было лепшым, таму расейцы масава туды не пайдуць. А вось хто можа пайсці? Гэта з тых сяброўскіх для Лукашэнкі краін. Першую чаргу Туркменістан, які-небудзь, там, дзе вельмі кепска ўсё з фінансаваннем. Добра, а дзяржава Афрыкі, Зміцер, а дзяржава Афрыкі, не ведаю, Зімбабве, напрыклад, братнія рэжымы афрыканскія. Расійскай мовы не ведаюць. То бок, можа быць тэарэтычна для чагосьці, а гэта яшчэ адна праекцыя, калі гэтых людзей будуць запрашаць у шэрагі нібыта ўзброеных сілаў Рэспублікі Беларусь расейцы дзеля таго, каб выкарыстоўваць іх падманам у аперацыях супраць Украіны. Умоўна кажучы, прыязджаюць яны, падпісваюць кантракт з узброенымі сіламі Рэспублікі Беларусь, а пасля адпраўляюцца в мясны штурм ва Украіну. Таму што, зноў жа, мы ведаем, як расейцы падманвалі прадстаўнікоў там іншых краінаў. Вось, але не толькі, Зміцер, не толькі іншая краіна. Вось глядзі, 2 прыклады прыведу, так? Калі мы былі ў Кіеве, асвятляли візіт Святланы Тихановскай і беларускай дэлегацыі в Киев, там, у коордынацыйным штабе, які займаецца абменам военнапалоннымі, зрабілі сазвон. Тихановская, Латушка, іншыя дэлегаты беларускай апазіцыі размаўлялі з беларусамі па зуме, якія знаходзяцца ва ўкраінскім палоне. Ёсць фотаздымкі нават гэтых хлопцаў. Гэта яны все трое з Гомельскай вобласці. Там праблемы, крымінал. Яны, карацей, пашлі служыць за грошы. Так? Это вось адзін прыклад. І в той жа час украінцы агучылі даволі вялікую лічбу беларусаў, якія там служаць. Гэта больш 2000 і некалькі сотняў ужо ёсць стратаў. Але вось яшчэ што цікава. На польскім партале defense24.pl апублікавалі таксама артыкул, які тычыцца беларусаў. То есть это такім чынам і беларусаў могуць ашукоўваць. То бок пішуць вось гэтыя рэкруцёры, што, маўляў, служба на тылах, ледзь не служба на базах в Кітаі недзе, так? А ты падпісваеш кантракт і абуджаешся, грубо кажучы, у акопе пад Купянскам дзе-небудзь, так? Слухай, добра, а калі сур'ёзна, ці могуць быць вось гэтыя людзі выкарыстаныя для нейкіх правакацый, пра якія так шмат гаворыцца апошнім часам, асабліва з украінскага боку? А тут яшчэ адзін сцэнар.
Можа быць, гэта спроба расейцаў пабудаваць базу пад аперацыі пад фальшывым сцягам, пра якія мы таксама ўжо з табой размаўлялі. Гэта вельмі цікавы момант, калі расейцы будуць пераапранутыя в форму узброеных сілаў Рэспублікі Беларусь, гэтак званых, дзеля таго, каб праводзіць аперацыі, напрыклад, супраць Украіны, напрыклад, супраць краінаў Балтыі. То бок дзеля таго, каб яшчэ пагоршыць прыняццё рашэнняў у сістэме НАТО. Таму што зноў жа, ну тут ўжо не Расія нібыта, а Беларусь. А як гэта прадставіць? А заканадаўча нібыта, ну вот гэта замежнікі, хоць яны з расійскімі пашпартамі, але яны могуць служыць у войску Рэспублікі Беларусь, гэтак званым. Гэта все такія моманты дзеля таго, каб стварыць непэўнасць. Можа быць, і для гэтага гэта выкарыстоўвацца Крамлём. То бок тут цэлы шэраг фактараў. Смітер, я ведаю, што ты падрыхтаваў даволі гучную заяву міністра абароны Хрэніна. Давай абмяркуем, пакуль яшчэ ёсць час. Да, вот яшчэ адзін момант, тому што тут вот Хрэнін на паседжанні міністру абароны краінаў АДКБ выдаў вельмі цікавую заяву, ну якая проста ў калінкоры ідзе расійскай прапаганды. Давайте паслухаем. Заходнімі палітычнымі элітамі і звязанымі з імі абароннымі карпарацыямі менавіта вайна разглядаецца як аснова ўнутранай кансалідацыі і стабільнага прыбытку. Гэта азначае, што яны не адмовяцца ад гэтай формы вырашэння міждзяржаўных супярэчнасцяў. Невыпадкова пасыл пра неабходнасць ужо ў бліжэйшай перспектыве быць гатовымі да ваеннага канфлікту з нашым саюзнікам па АДКБ Расійскай Федэрацыяй лёг у аснову дактрынальных дакументаў у сферы бяспекі, абароны і знешняй палітыкі, прынятых у ЗША, Вялікай Брытаніі, Нямецчыне, Францыі і шэрагу іншых еўрапейскіх дзяржаваў. Зміцер, ну што за цынізм? Гэта ж Расія пачала агрэсію супраць Грузіі, супраць Украіны. Расія вядзе гібридныя дзеянні разам з Лукашэнкам на межах Еўразвязу. Расійскія дроны залетаюць у дзяржавы НАТО. Ну дзе НАТО агрэсіўная в Еўропе? Ну Югаславія была, гэта іншая зусім гісторыя была, так? А тут вельмі важна, што зараз ён цалкам паўтарае наратывы расійскай прапаганды. Расейцы перакруцілі тое, што НАТО збіраецца абараняцца ад расійскага нападу, Так. які рыхтуецца, і разведкі заходнія паведамлялі ўжо шмат разоў, што расейцы праектуюць розныя магчымасці для атакі на краіны захаду, на краіны Европы ў першую чаргу. І адпаведна яны перакруцілі гэты наратыў так, што гэта нібыта Европа збіраецца на іх напасці. І тое, што Хрэнін кажа пра то, што, маўляў, эканоміка на ваенных рэйках на захадзе, это таксама тое самае, што адбываецца ў Расіі. Зміцер, ну гэтыя дзве інфармацыі, яны выглядаюць камплементарна і досыць небяспечна. Калі замежнікі пачнуць у Беларусі легіянеры ці то з Афрыкі, ці з Цэнтральнай Азіі служыць, так, то гэта сітуацыя можа выйсці з-пад кантролю. І гэтыя заявы Хрэніна яны могуць ажыццявіцца.